Вырашыў назначыць сустрэчу сваёй дзяўчыне. Назначыў яе ў метро, недзе о 6 гадзіне. Ідзеш, ні на каго не звяртаеш увагі. Сядаеш на лавачку, і аказалася, это была тая самая лаўка. 17:56. Станция метро Кастрычніцкая. Пад лавою закладзеная самаробная выбухоўка. Параненых больш за 200. Загінулых 15 чалавек. Чтобы никто не стоял, все начали движение от Александровского сквера туда дальше. Я усведамляў сябе на спине, вот, на падлозе. Мне так здавалася, што на тым самым месцы. Потым ужо, калі паглядзеў там, падняў галаву, глянуў наперад, каб паглядзець, што там ад мяне засталося. Ну, разумею, што засталося малавата. Вот, лепш не рухацца. Вот. Лепш ляжаць і чакаць дапамогі. Даніла Пінкевіч у гэты дзень спазняўся на лекцыі ва універсітэт. Ужо 17:50, лекцыі праз 10 хвілінаў, а ён яшчэ на Кастрычніцкай. Станция Кастрычніцкая. Переход до поездов Автозаводской линии. І тут такое нібыта, ну, святло ў вочы, хаця стаў, ну, спіны да выбуху, вельмі шмат гуку. Вось мяне ударае па нагах, я адчуваю, нібыта электрычнасць праходзіць праз нагу. Потым уже, калі выходзіў, я праходзіў і пабачыў хлапца, які без ног ляжаў. Вось, ну, шчыра сказаць, не хапіла, напэўна, духу яму дапамагчы, таму што, ну, вельмі такая, ну, незвычайнае ўражанне, калі ты бачыш чалавека, які там 40 секунд таму стаяў побач з табой, таксама малады і здаровы, зараз яго проста ніжэй калена тарчаць, ну, вось як таксама ў фільмах паказваюць, костка, мяса, все парвана, і ты разумееш, што там кожны твой дотык да яго — гэта адскі боль. Гэты вечар падзеліць нашыя жыцці наперад і пасля. Неразуменне, страх, боль і цішыня. Когда все это случилось, вот этот взрыв 11 апреля, я тоже тогда с работы ехала, я в маршрутке от женщины какой-то услышала. Вот. Потом с мамой начали созваниваться, что, ну, переживать стали, Владик трубку не берет, а он действительно по этой ветке. Там он пересаживался, наверное, ездил домой. 2,5 гадзіны пасля выбуху. На станцыю метро Кастрычніцкая прыязджае Александр Лукашенко з сямігадовым сынам. Целы загінулых усё яшчэ на пероне. Замест таго, каб выказаць спачуванне і мабілізаваць сродкі на дапамогу тым, хто пацярпеў, і разам з дзіцем прыходзіць да этого, мне здаецца, это наогул жудасна. Да гэтага моманту выбуховыя тэхнікі працуюць каля 40 хвілінаў. Яшчэ няма ўпэўненасці, ці не заклалі другую бомбу. Пры яго баязлівасці, пры яго баязні ўласнага народу, калі я ж бачу, я жыву каля гэтай трасы праспекту Пераможцаў, калі ён едзе, усюды спыняюць рух, і ніхто не падысці, не пад'ехаць, не адкрыць акенца, гэта вельмі дзіўна. Пытанняў вельмі многа. Упершыню ў сучаснай Беларусі выбух прызналі тэрарыстычным актам. По факту террористического акта возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 289 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это терроризм. Сотні пасля выбуху. Следчыя органы паказваюць цуды дэдукцыі. Не выходзячы з кабінетаў, знаходзяць і арыштоўваюць аўтараў самага дзёрзкага злачынства. Вчера вечером в городе Минске сотрудниками Главного управления по борьбе с организованной преступностью и спецподразделением «Алмаз» в городе Минске были задержаны три подозреваемых лица, причастных к взрыву на станции метро «Площадь Октябрьская». Ну, 30-го написанное. 30 числа. До связи. Привет всем. Теперь уже с наступившим Новым годом. Как у вас там дела? Все ли в порядке? У меня все отлично. Мама Таня, письмо ваше совместное я получил. Спасибо, я очень радуюсь, когда их получаю. Мама Таня, пришлите мне, если есть возможность, пару семейных фото. У меня те сохранились, а такой, чтобы вы были, все были, нету. Желательно, чтобы фото было домашним, а то я по дому соскучился, по комнате. У меня здесь все есть, только вас не хватает. Не в этом смысле, чтобы вас сюда, а просто чтобы видеть, что вы со мной. Прэзідэнт бярэ на сябе функцыі суддзі, пракурора, сведкі, следчага, ды нават тэлевізійнага дыктара і асабіста распавядае краіне пра хаду следства. Сегодня в 5 часов утра преступление было раскрыто. Уникальный просто человек, которому удовольствие доставляло то, что он террорист. Но он же не один был. Второго взяли, тот подтвердил, да, он вот приехал, привез, вот это делали это. Чудовищно, но факт. Все эти негодяи, совершившие преступления, работали в конкретных обычных трудовых коллективах. Кто токарем, кто электриком. Вот я вам рассказал, как это было почти по миллиметру. Пра тое, у чым вінавацяць ейнага сына, ад прэзідэнта даведалася і Любоў Кавалёва. Из, скажем, комментариев президента я узнала, почему мой сын задержан. Влад встретился с Димой, да, приехал и девочки. Ну, впоследствии одна ушла, а Яна с ними осталась. То есть они 3 дня отдыхали, шумели, выпивали. И одной из соседей шум этот надоел. Она вызвала милицию, тем более случилось несчастье, а у них здесь шумное веселье. То есть милиция, да, пришла, позвонила в дверь, открыли. То есть террористов таким образом не задерживают звонком в дверь, ну, если уже смотреть так. То есть Влада с Димой забрали в ГУБОП, Яну оставили в квартире. Адна ноч у следчым ізалятары, і Дмітрый Канавалаў ды Уладзіслаў Кавалёў прызнаюцца: гэта яны ўзарвалі менскае метро, а заадно бомбу ў Віцебску ў 2005 і на Дзень незалежнасці ў Менску ў 2008. Галоўным выканаўцам называе сябе Дмітрый Канавалаў. Что вам известно о происшедшем 11 апреля 2011 года террористическом акте в Минском метрополитене на станции Октябрьская в городе Минск? То, что я сделал. Как вы вернулись на квартиру, употребляя спиртные напитки и так далее, вы своим, скажем так сказать, знакомым, друзьям рассказывали о том, что вы сделали? Нет. Почему? Чтобы их не замешать. Чтобы что? Не впутать в это. Не впутать в это. Канавалаў Дмітрый, 1986 года нараджэння, горад Віцебск, токар. Судова-псіхіятрычная экспертыза, упартасць у дасягненні мэты, імкненне пераадольваць перашкоды на шляху ўвасаблення сваіх мэтаў, павышаная самаацэнка, амбітнасць, эмацыйная чэрствасць. Іван Шыла, моладзевы актывіст, стваральнік ініцыятывы «Наша армія», служыў з Дмітрыем Канавалавым у войску. Это быў чалавек, з якім можна было паразмаўляць. Цікавы чалавек, але, натуральна, былі некаторыя дзіўныя моманты, якія маглі рабіць яго, скажем, не самым звыклым чалавекам. Ён не ўспрымаў дзедаўшчыну, абсалютна быў свойскі чалавек у плане нейкіх стасункаў, то бок нават маючы нейкую ўладу, ён не выкарыстоўваў яе, каб кагосьці, напрыклад, ганьбіць, каб прынізіць, прадэманстраваць сваю перавагу. Не, гэтага не было. І таму як чалавек, ну так, той чалавек, які служыў са мной у войску, Дмітрий Канавалаў, ён як бы нармальны. Той, які сёння сядзіць у клетцы, гэта тут зусім іншы чалавек, і з такога боку я яго, скажем, не ведаў. Кавалёў Уладзіслаў, 1986 года нараджэння, горад Віцебск, слесар. Судова-псіхіятрычная экспертыза: нявызначанасць планаў, схільнасць да радыкалізму, патрэба ў незвычайных прыгодах, яркіх падзеях, вольнае стаўленне да агульнапрынятых маральных правілаў і нормаў, схільнасць да хлусні. Он не рос у нас озлобленным, он не рос у нас плохим мальчиком, он не был уличным хулиганом, занимался музыкой, ходил в кружок народного творчества. В спину мне никогда никто не говорил о моем сыне плохо. Он у меня не сидел на шее ни одного дня. Я никогда не просила, что, Влад, ты мне там должен дать денег сколько. Он получал зарплату, он часть приносил и ложил мне на стол. То есть это на питание, проживание и прочее. Вот. Остальные деньги, значит, он покупал себе книги, он покупал себе вещи. То есть он уже был как бы самостоятельным человеком. Мне даже перепадало. Да. Частенько. И Таня этим очень пользовалась. Пойдемте, Владикину комнату покажу. Ну, вот это наша комната, в которой мы с Владом прожили 20 лет вместе. Вот это его кровать. Мою мы разобрали, только матрас от нее остался. Вот здесь книжки Владикины, которые он сам покупал. Вот, тут и фантастика, и по рекламе очень много книг, техника чтения быстрого. Ну, так все, чем он увлекался. Вот. Стол этот он сам тоже покупал. Компьютер Владикин, к сожалению, стоит там на шкафу. Из него изъяли при обыске винчестер и забрали в счет погашения долга. Ну, вот. У меня летом свадьба. На то время должна была быть. Вот. Он должен был быть у меня свидетелем на свадьбе. 12-го приехала к маме, мы так сидели, разговаривали. Владик с утра позвонил, откликнулся, сказал, что все нормально. Вот. Мы с мамой сидели, составляли список, что нам надо купить на свадьбу. 13 числа мы уже составляли совсем другой список, что передать Владику в передаче, когда его уже задержали. Ну, просто щелчком одним вся жизнь перевернулась. Когда Влад мне написал, что он сотрудничает со следствием, что он в хороших отношениях со следователем, я это прекрасно понимаю, что это означает. И когда я возле почтового ящика чуть не упала в обморок от этого. Як працуюць беларускія органы з падазраванымі, распавёў нам былы следчы з Жодзіна Андрэй Пыжык. Это широко используется сотрудниками всякого рода давление, так? В прямую очередь это физическое давление, насилие, можно сказать, даже психологическое и так далее. Ну, что касается физического давления, то даже могу привести такой пример. Это было, конечно, так сказать, согласие органов, которые следят за соблюдением законности. Брали, вывозим со следственного изолятора людей подальше от города, либо в прорубь. Он под дулом пистолета, автомата в то редко, когда вы рубите топором в лёде дырку, прорубь, и упражнение называется морж. Его туда опускают и держат, а достают. И я вам хочу сказать, что единицы выдерживали больше 2-3 окунаний туда. Подписывали все, что надо было, и показывали. После этого, конечно, проносился, к примеру, схема квартиры, объяснялось, где вход, где что находится, где какая секция, фотографии показывались. И потом, конечно же, этот преступник, так сказать, при проверке показаний на месте, выезжая уже на эту квартиру, к примеру, квартиру, он показывает, что да, вот был вход в квартиру по левой стороне, по правой стороне была кухня, а чуть дальше был коридор. Он уже, описывая и рассказывая даже на камеру, Слаживается мнение, что он тут действительно был, и он это воровал. Он там совершил это преступление, а реальности его там не было. Я был на кухне, потом вернулся в комнату. Дмитрий вышел из-за ширмы с пластмассовым пультом в руках. Нажал несколько раз, отдал мне в руки, мне тоже. Объяснил, что это пульт, который должен, ну, служить, как бы, он запускает бомбу, взрывное устройство. Вот. Мы с ним отправились за ширму. Дмитрий открыл один край сумки, и оттуда торчали, ну, провода, мыльница с встроенной кнопкой переключателя, лампочка и будильник. Влад давал показания на суде, что ему показали схему вот этого пульта. Сказали, что говорить, какие банки, какого цвета в банках там тоже. И в показаниях Димы и Влада все это разное. Здесь лежала сумка. Скажите, пожалуйста, место, с которого вы, где вы находились, когда нажали на кнопку. Дзень пасля тэракту. Канавалаў і Кавалёў яшчэ не даюць паказанняў. Старшыня КДБ Вадзім Зайцаў называе журналістам магчымыя матывы тэрарыстаў. Первая версия – это дестабилизация обстановки в Республике Беларусь. Праз сотні першы тэрарыст сам называе матыў. Что вас побудило? Я же сказал, дестабилизация обстановки в Республике Беларусь. Дестабилизация обстановки в Республике Беларусь. Что вас подтолкнуло? Для чего вам, лично вам, нужна была эта дестабилизация? Не буду отвечать на этот вопрос. Давяряю версіі пра тэракт. Матывы, ну, ведаеце, напрыклад, все, напэўна, ў дзяцінстве праходзяць нейкі вось этап, калі там кідаюць вадой, паліваюць вадой з балкона там мінакоў. Таксама ж цяжка знайсці матывы гэтаму. Ну, просто нашкодзіць, нейкая маленькая шкода. А з той інфармацыяй, якой сёння мы валодаем, Канавалаў, напэўна, і гэтым займаўся, пасля займаўся нейкімі дробнымі там выбуховымі пакетамі, яшчэ чымсьці, яшчэ чымсьці займаўся. Просто не спыніўся там, дзе спыніліся нармальныя людзі. 550 тамоў справы. Клетка з падсуднымі на сцэне Дома правасуддзя. Вялікі спектакль «Беларуская трагедыя», за якім 4 месяцы сачылі ўсе і ніхто не застаўся абыякавы, завершыўся. По совокупности преступлений Коновалову окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества. По совокупности преступлений Ковалеву окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества. Суддзя зачытвае вырак 4 гадзіны. Дмітрыя Канавалава палічылі вінаватым у 8 выбухах і падпалах. Уладзіслава Кавалёва суд прызнаў суудзельнікам тэракту 11 красавіка. Асноўная віна палягала на неданясенні. Перечеркнув все материалы дела, все перечеркнув, сделать так, как надо им, и вынести на этом смертный приговор, я не знаю. Неужели у них нет своих детей? Как они жить после всего этого будут? Неужели звезды, кабинеты для них важнее человеческих жизней? Владислав Ковалев не признал своей вины. Мне очень стыдно перед самим собой и перед Димой за то, что я проявил слабохарактерность и поддался влиянию следствия, дал такие показания. Однако на суде я дал правдивые показания, надеюсь, что тем самым хоть как-то искупил свою вину перед самим собой и Димой. Оценив доказательства, которые представила сторона обвинения, прошу высокий суд обратить внимание на то, что обвинение строится на моих показаниях, данных на предварительном следствии. Однако эти показания даны мной под психологическим давлением со стороны органов уголовного преследования. Я также хотел обратиться к потерпевшим и обществу, и хотел бы сказать, что если я нахожусь в этой клетке, это еще не значит, что я совершал это преступление. Дмитрий Коновалов вину признал, але давать показания адмовіўся, не сказал и апошняга слова. Дима, скажи хоть слово. конце концов? Скажите, не молчите! Адмовілася ад паказанняў і сям'я Канавалава. Их под конвоем привели в зал поодиночке. Их под конвоем вывели из зала. Все это видел Дима. Я думаю, что все-таки это сделано специально. Таким образом, давление на Диму, что если ты откроешь рот, значит, с твоими близкими может что-то и случиться. Я думаю, что это не исключается, такая возможность. Адвакаты заявілі, што следства не падало доказаў вінаватасці падабаронных. Асноўным матэрыялам абвінавачання сталася відэа з камераў назірання метро. Тэрарыст з вялікую торбаю вагою каля 20 кілаграмаў выходзіць з цягніка на станцыі Купалаўская. Праз тунэль падрыўнік праходзіць на Кастрычніцкую, ідзе па пероне, спыняецца, вяртаецца да сходаў, закладае выбухоўку пад лаву на ўзроўні другога вагона, падымаецца на масток, запускае бомбу. Але на відэо, якое атрымалі медыі, няма ўсяго шляху чалавека ў чорным. Няма моманту закладання бомбы. Почему нам на суде не показали полное видео ну, вот с камер видеонаблюдения в метро? Тем более я была на этой станции, я была в этом метро, я видела, что там лицо заснять проще некуда. Там камеры со всех сторон. И качество там нормальное. Когда проходишь мимо вот этой будки, где женщина сидит на этих камерах, там все прекрасно видно, четко, каждое лицо. Затое ёсць шэраг супярэчнасцяў. Вось тэрарыст ідзе з чорнаю цяжкою торбаю з выразным белым лагатыпам Уэст. Сядае ў цягнік. Выходзіць на станцыі Купалаўская, але на торбе лагатып ужо адсутнічае. Пераход паміж станцыямі Кастрычніцкая і Купалаўская. Тэрарыст стаіць нейкі час, а потым бярэ торбу ды ідзе. Чаму ён затрымліваецца? Да таго ж на досыць працяглы час. Зірніце яшчэ раз. Чалавек у чорным стаіць, разглядаецца, пабачыўшы кагосьці ў натоўпе, нахіляецца, бярэ торбу ды ідзе ўслед. На відэа бачна, што гэта не проста мінак. Яны абменьваюцца позіркамі, магчыма, нават кароткую рэплікаю. Варта прыгадаць пачатак следства. Это реальный фоторобот. Он составлен по показаниям свидетелей и по данным объективного контроля. Калі ў метро Канавалаў быў адзін, адкуль тады два фотаробаты? Можа, другі гэта і ёсць чалавек, якога чакаў тэрарыст? Звяртаюць на сябе ўвагу і людзі таксама ў чорным. Вось адзін з іх, быццам бы пабачыўшы чалавека з торбаю, раптоўна мяняе кірунак хады і як бы вядзе за сабою. А вось чарговы, адзін з соцень людзей, перасякае перон і кіруецца да тэрарыста, які быццам бы яго чакае. Затым яны ідуць разам туды, дзе закладаецца бомба. Магчыма, гэта толькі супадзенне, але навошта здзяйсняць злачынства ў месцы, дзе ўсё пад наглядам камераў? Вот он, когда входил в метро и так далее, он на камеру играл. Тут почему-то он перекинул сумку. Далее, садясь в поезд, он не идет почему-то в середину, где, казалось бы, меньше людей. Когда в поезд садится, а заходит уже возле камеры и заходит не первым и не в толпе, а только последним, чтобы его было четко видно. Наверняка он знал, что камера находится здесь, либо был проинструктирован, как, где входить. И он заходит здесь, и как бы на камере потом его четко можно будет видеть, ага, действительно заходит человек с сумкой. Тут на камеру игра. Был бы он 10 метров дальше, стоял в толпе дальше, его бы никто в жизни на запись не было бы, даже не было бы видно. Тэракт пад наглядам камераў. Патлумачыць гэта можна толькі з жаданнем праславіцца як першы беларускі тэрарыст. Если бы он хотел стать террористом номер один в Беларуси, он бы не сидел в суде, в клетке, опустив глаза в пол и не шевелиться. Он бы стоял, как тот же Брейвик, стучал бы кулаком себе в грудь и кричал: «Да, это сделал я». Ідэнтыфікаваць чалавека на відэа дапамагае антрапаметрычная экспертыза. Падчас следчага эксперыменту ў метро гэтая асоба на пероне і постаць Канавалава не супалі. Не здолелі даць адназначнага адказу і эксперты Інстытуту крыміналістыкі ФСБ. Гэтыя ды шэраг іншых фактаў суд палічыў неістотнымі. Все заявленные адвокатами и потерпевшими ходатайства были отклонены, на чем судебное следствие свою работу закончило. У гэтым сутарэнні Дмітрый Канавалаў меўся рабіць выбухоўку. Вот наши подвалы. Одинаковые совершенно. Что в доме Коноваловых, что у нас. Там вообще у нас немножко, если посветить было, где трубу канализационную прорвало здесь. Так, ну возьмем вот от этой доски, да? Вот от этой доски. Сколько там получается? 1,33 м. Длина. Так, 1,33 м. Так, еще. Так, ну вот так, да? И в ширину 1,27 м. Вот такие у нас подвалы. Нет нормальной воды, где только течет из труб по стенам. То есть в нашем подвале даже и прорывалась канализационная труба, там похуже все плавало. Вот в таких, в принципе, условиях Дима изготавливал вот это чудо, взрывное устройство. Тут знайшлі кілаграмы селітры, каністру сернай кіслаты, азотную кіслату, гідраперыд, утрапін. Ці мог Канавалаў, набываючы ўсё гэта ў такіх аб'ёмах, застацца незаўважным? Маленькая страна, контролируется спецслужбами. А любой оборот взрывчатых веществ, оружия, там задействована либо организованная преступность, а рядом с ней силовые структуры, либо МВД, либо КГБ. И даже если хочешь что-то купить вот из этого вида, например, оружие какое-то определенное, то сразу же попадешь под лупу силовых ведомств. Однозначно. Дыперакіс ды трыперакіс ацэтону Канавалаў сінтэзаваў сам. Нават следчыя органы прызналі, што бомба ў метро далёка не аматарская. Это было особое взрывчатое вещество, которое, поверьте, представляет интерес для экспертов, в том числе иностранных спецслужб. На следчым эксперыменце Дмітрый Канавалаў сабраў бомбу. В каких пропорциях что брали и дальнейшие действия с ним? Брал ацетон где-то 100 мл. Растворял в нем гидроперит, где-то около 10 пачек. После чего добавлял кислоту. 6-литровых бутылки, наполненные аммиачно-селитренной смесью, вот, с горючим. Они взорвались очень хорошо, они взорвались полно, достаточно мощно. Это невозможно сделать без мощного промежуточного заряда. Тут я такого заряда не вижу. По всей вероятности, тут был другой взрыватель, промежуточный стандартный заряд. То есть 200 или 400-граммовая тротиловая шишка. Взял цилиндр и засыпал. Скажите, во вторую бутылку тоже был вставлен другой детонатор? Нет. Только один. Вот эту вот фольгу с взрывчатым зарядом, инициирующим, как вот тут вот называли, надо было делать для каждой бутылки отдельно и опускать в каждую бутылку. Положим, что это на второе, да? Практически полностью я исключаю вероятность, чтобы при такой сборке произошел такой мощный взрыв, который был в Минском метро. Так. Ну, звонок мы закроем. Какой лампочки? Какого вида лампочки? Насчет лампочки тоже большие сомнения. Такой маленькой лампочкой ничего взорвать нельзя. У нее очень слабое спираль накаливания. Давайте я вам буду держать, а вы вот ложку, чтобы узнать объем, который... Так показать лучше? Нет, давайте мы будем засыпать. всего, что я видел, единственная операция, похожая на которую он имеет навык, это засыпание аммиачной селитры в бутылке. Видимо, его в преддверии вот таких вот допросов проинструктировали. Не похож он на того, который все это делал сам, то, что он рассказывает. Он похож на школьника, троечника, который еле-еле учителю отвечает плохо выученный урок. Вот он пистолет. Самое. Как подавать то, что Я не юрыст, не следчы, але ну, я фізік. І у мяне значна больш пытанняў, чым я знаходжу адказаў. Таму што калі недасведчаныя людзі учыняюць такое дасведчанае дзеянне, калі яны робяць выбуховае прыстасаванне, на якое трэба мець вельмі высокую кваліфікацыю, мне здаецца гэта падазроным. Беларусь — адзінае месца на зямлі, дзе можна спакойна хадзіць вечарамі. Месца, якое абыходзяць усе катаклізмы, рэвалюцыі ды проста дробныя непрыемнасці. Тут спакойна. Гэтак прызвычаіла нас думаць дзяржаўная прапаганда. У гэта паверылі мы самі. У Беларусі няма тэрытарыяльных спрэчак, рэлігійных канфліктаў, партыйнага плюралізму, няма радыкальных супраціўнікаў уладаў, няма ўвогуле ніякай глебы для саспявання тэрарызму. На постсавецкай прасторы ў нас адныя з найбольш моцных і ўплывовых структуры МУС і КДБ. Тым не менш, выбух на станцыі метро Кастрычніцкая далёка не першы. Усё пачалося ў 1997 годзе. Тады ўзарвалі газаправод Таржок-Менск і Вацевічы недалёка ад горада Узда. У вентыляцыі суда Савецкага раёну Менску выбухнула бомба моцаю 400 грамаў тратылавага эквіваленту. У сваім пад'ездзе радыёкіраваную бомбаю забілі Яўгена Мікалуцкага, прадстаўніка дзяржкантролю Магілёўскай вобласці. У гэтай справе асудзілі траіх. Чацвёрты падазраваны Валер Ткачоў, былы працаўнік КДБ, павесіўся ў камеры СІЗА КДБ. У 2001 у амбасаду Расеі запусцілі гранату РГД-5. Апроч Мікалуцкага, ні паводле аднаго з пералічаных эпізодаў выканаўцаў не знайшлі. Але ў тыя гады былі дзесяткі іншых малавядомых выбухаў. Нам удалося трапіць на след аднаго з выканаўцаў тэракту. Матыў у гэтак званага тэрарыста быў адзін – грошы, якія плаціў той, хто замаўляў. Антурсилки прибыл человек, который жил в Витебске. Пожилой мужчина, ему там срок дали, по-моему, до 20 лет. Иван Мажаров работал на железной дороге, понемножку там занимался кражами по возможности. К нему обратились какие-то люди, попросили выполнить одну работу. На тот момент бандиты в основном, конечно, одевались в спортивные костюмы и кожаные куртки. А здесь люди подошли такие лощеные в костюмах. Вот. Дали ему дипломат, поговорили и в разговоре дали понять, что, мол, он на них как бы на крючке, как бы он не согласится просто так. Сказал, что он его сделал взрыв, его арестовали. И им занимался КГБ, и его допрашивали достаточно жестоко. У него была сломана нога, и он практически лишился зрения. На момент, когда в 2005 году он был младше, по весне к нему приезжали из Минска два человека. Скорее всего, тоже с комитета. 14 і 22 верасня 2005 Віцебск на першых старонках газетаў. У выніку дзвюх выбухаў параненыя 53 чалавекі. Арыштавалі братоў Мурашкаў. Аляксандр Лукашэнка абвяшчае, што злачынцы пачалі даваць паказанні. Адна з зачэпак: бацька Мурашак гадзіннікавы майстар, таксама як і ў Канавалава. Праз 3 месяцы хлапцоў вызваляюць. З журналістамі размаўляць яны катэгарычна адмаўляюцца. 2008 год. Менск. Дзень незалежнасці. Падарвалася нашая вера ў стабільнасць. Выбуховае прыстасаванне разам з гайкамі было схаванае ў кардонку з-пад соку. 54 чалавекі параненыя. Асноўныя пашкоджанні пайшлі па ніжніх канцавінах цела. Праз некалькі хвілінаў на месцы выбуху з'явіўся прэзідэнт. Па выніках тэрактаў 97 Аляксандр Лукашэнка выдаў дэкрэт, які надаваў вялікія паўнамоцтвы міліцыі. Затым узмацнілі пакаранне за цяжкія злачынствы. Максімальны тэрмін падоўжылі з 15 до 25 гадоў. Менавіта ў 1997 годзе зніклі самыя ўплывовыя злачынныя аўтарытэты. Но наш народ с честью выдержал все испытания и внес. Выбух 2008 стаўся прэтэкстам для адстаўкі самага ўплывовага чалавека ва ўладзе, акрамя прэзідэнта, Віктара Шэймана, тагачаснага дзяржсакратара Савету бяспекі. Не думаю, Виктор Владимирович, что вы должны остаться в этой должности после этого инцидента. Вы виноваты прежде всего. Вы по поручению президента не один год, а 10 лет организовывали подобные. З дзяржаўных каналаў журналісты ды следчыя пераконваюць нас, што тэрарыст у метро дзейнічаў асабліва цынічна. Оценив ситуацию, Коновалов выбирает, по его мнению, идеальное место для закладки бомбы возле одной из скамеек на краю платформы. Именно здесь, по его наблюдению, выходит из поезда и входит в него наибольшее количество людей. Так выглядае перон у час пік. Але на гэтым відэа бачна, што падрыўнік чакаў хутчэй адваротнага. Нягледзячы на час пік, людзей на пероне вельмі мала. І ў 2008, і ў 2011 большасць ранаў прыйшлася на ногі. На наступны дзень пасля выбуху метро ўзялі пад узмоцненую ахову. На ўваходах у станцыі ўсталёўваюцца металадэтэктары. Аднак гэтае відэа знялі хлапцы, які ўжо праз некалькі тыдняў пасля трагедыі без перашкодаў трапілі ўначы ў метро. Бля, чуваки, короче, станция Московская. 4 часа ночи, даже не закрыли двери. Можно любой теракт делать так, что просто. Вот, смотрите, Московская. Суд завершыўся, а пытанняў паўстала яшчэ больш, чымся адказаў. Нават у пацярпелых. Вельмі непрыемнае ўражанне ад суддзі, таму што такое ўражанне, нібыта ён выконвае функцыі пракурора. Пракурор працуе вельмі так жорстка, і суддзя на гэта не рэагуе. И я говорила в прениях, куда мы спешим, если столько вопросов, если мы в этих вопросах не одиноки, зачем нам эта спешка? К какой дате надо было это закончить? Повергла в шок вот эта новость, то есть, ну, были уверены, ошибка следствия, сейчас отпустят, вот-вот еще чуть-чуть, потом обвинение, потом, судя по ходу следствия, оказывается, что реальных доказательств вообще никаких. То есть уже на чуть-чуть были уверены, что вообще оправдают и отпустят человека домой, к семье. А тут такое. Яраслаў застаўся без абедзвюх ног у 26 гадоў. Перажыў шэраг складаных аперацыяў, атрымаў складаныя апёкі. Але яму не стане лягчэй, калі хлапцоў расстраляюць. А я ў нашу судовую сістэму не верю. Ну, не працуе яна. Как кого-нибудь возьмуць, кого-нибудь пасадзяць. Так паглядзеў, за што могуць расстраляць, тэрарызм. Шкада хлопцу, але што зробіш? Сістэма такая. Чаму дактакарта з адбіткамі пальцаў Дмітрыя Канавалава трапіла ў базу звестак акурат у дзень выбуху? Чаму пра супадзенне з адбіткамі пальцаў на нездэтанаванай бомбе з 2008 года стала вядома толькі праз двое содняў, ужо пасля арышту Канавалава і Кавалёва? Ці магчыма ў краіне, дзе рэкордная лічба працаўнікоў праваахоўных органаў на душу насельніцтва, 8 гадоў тэрарызаваць краіну і не быць заўважанымі? Организовать данный теракт могли тут только одна хорошо организованная группа преступная. В Беларуси это только КГБ могло сделать. Чаму так кепска працавалі ахоўнікі метрапалітэну? Вось выразна бачна, як тэрарыст праносіць цяжкую торбу побач з міліцыянтам, які нават не звяртае ўвагі. Адказ на шматлікія пытанні мае толькі маці, Любоў Кавалёва. Ни на минуту не сомневалась, что мой сын не причастен. Он не причастен. Я в этом была уверена с первого момента. А мы застанемся без адказу, як і тыя, хто страціў здароўе і блізкіх. Ну, расстреляют они детей. Ну, что это им даст? Это ничего не даст. Ну, поймите, это же не решит вопрос. Это уже третий взрыв. Где гарантия, что они не повторятся?